Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім прывітанне, вітаю цябе таксама. Прывітанне. І вось у новым тэлевізійным сезоне вось сёння мы ўпершыню зноў сустракаемся з нашай улюблёнай тэмай. Ужо нават я не памятаю, колькі год мы гэта працягваем. Калі ўжо скончыцца гэтая адукацыя. Адукацыйны. Так, сябры, сапраўды мы ўзнавілі нашы курсы па гісторыі Віцебска і не толькі. Мы яшчэ не высветліліся з перыядычнасцю, які дзень дакладна будзе выходзіць, таму глядзіце «Вячэрні Віцебск» кожны дзень, і тады абавязкова трапіце і на курсы таксама. А гаворка у нас пойдзе сёння пра помнікі, тое, што мы скончылі яшчэ, напэўна, ў чэрвені. Мы зрабілі такі анонс, але сказалі, што мы не ведаем, калі ўсё зноў аднавіцца. І сёння можам казаць, вось яно адбываецца. І сёння будзе тэма вельмі цікавая. Калі вам раптам уздумалася ці захацелася дужа ўжо зрабіць нейкі помнік і усталяваць яго, вось як Іван, напрыклад, чаму ты шаверме ён хацеў паставіць помнік. Там шмат было варыянтаў. Так. Вось, таму сёння... Трэба чаго-то пачынаць. Так, сёння пагаворым пра то, як гэта правільна зрабіць, дакументацыю таксама. Таму, але спачатку... Паглядзім афішу, а потым будзем сустракаць нашых гасцей. 17 октября Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей от 6 лет «Мой надежный друг 101». Однажды девочка Даша обманула родителей и не пошла в школу. Куклы, маски, колоритные персонажи, музыка и разнообразные спецэффекты ждут маленьких зрителей. И, конечно, напоминание об обязательных правилах безопасности. Начало спектакля в 11:00. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо Витебска-Двина» приглашает на день семейного отдыха. «А ну-ка, мамы!» В программе выступления детского ансамбля «Жалейка», увлекательная квест-экскурсия и мастер-классы по народному творчеству. Начало в 12:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет мелодраму в 2 действиях «Бабочка, бабочка». Эдда – немолодая, но красивая дама, легко порхавшая по жизни и привыкшая к роскоши. Сейчас она живет одиноко и каждый вечер ждет гостей, но никто не приходит, телефон молчит. Но в один день происходит событие, которое заставит ее вспомнить о своем прошлом. Начало в 18:00. 18 октября Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей от 3 лет еще раз про Красную Шапочку. Зрителям вместе с актерами-кукольниками предстоит защитить бабушку и Красную Шапочку от расшалившегося серого волка. Начало спектакля в 11:00. Витебская областная филармония представляет музыкальную программу «Сказки о музыкальных красках». Сказки рассказывают о 7 нотах, а также о 7 живописных красках. Дней в неделе тоже 7, и каждый из них можно раскрасить звуком и цветом. Богатство тембров, интонационная выразительность и великолепное исполнение октета балалаек витебские виртуозы увлекут юных зрителей в интересное музыкальное приключение. Выставочный зал «Духовской круглик» приглашает на нескучные встречи для детей занимательно об искусстве. Юных гостей проекта ждут разговоры о живописи и поиске музейного предмета, а также мастер-классы о том, как оформить картину. Начало в 12:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в 2 действиях «Доктор философии». Состоятельный банкир вот-вот станет жертвой своих карьерных амбиций, задумав женить своего непутевого сына на дочери министра. Начало спектакля в 18:00. Сябры, мы прадстаўляем нашых гасцей, безумоўна, галоўны чалавек, які стварае нашу тэлеверсію курсаў, гэта кандыдат гістарычных навук, дацэнт Дзяніс Юрчак. Таксама ў нашай студыі мастак, скульптар Сергей Сотнікаў і кандыдат мастацтвазнаўства, дацэнт. І зараз нават зачытаю старшыня абласнога мастацка-экспертнага савета па манументальнаму і манументальна-дэкаратыўнаму мастацтву Міхась Цыбульскі. Атрымалася.
Денис Валерьевич уже, я бачу, рвецца ў бой, але давайте скажем тое, што зусім недавно адбылася рэканструкцыя так, бульвара па вуліцы Кірова і упрыгожаннем і галоўнай грызынкай, я не ведаю чым, ну вось упрыгожанне гэтага бульвара, гэта так сталася скульптура Сергея Миколаевича Сотникова. Так, сапраўды, гэта з'явілася новая скульптура ў горадзе Віцебску, і сёння мы якраз вырашылі і паразмаўляць пра тое, як стваралася і гэта скульптура, як ствараюцца іншыя скульптуры, таму што мы гістарычную частку пэўную акрэслівалі, але трэба акцэнтаваць увагу на тое, які парадак існуе зараз стварэння твораў манументальнага і манументальна-дэкаратыўнага мастацтва, таму што яны адрозніваюцца. Тое, што з'явілася на вуліцы Кірова, гэта твор манументальна-дэкаратыўнага мастацтва, таму што гэта не помнік у гонару якой-небудзь канкрэтнай гістарычнай падзеі ці гістарычнага персанажа. У выніку для стварэння гэтых твораў ёсць свая працэдура, яна больш простая, але падобныя творы не, скажем так, не саступаюць па якасці выканання і па сваім значэнні вельмі часта не саступаюць у тым ліку вялікім знакавым помнікам. Таму калі паглядзець, якім прыгожым стаў Мінск за кошт тых жа дэкаратыўных скульптур Жбанова, якія стаяць шмат у якіх месцах. Па ўсім горадзе так яны так. Таму у гэтых твораў ёсць сваё значэнне, яны сапраўды аздабляюць горад і па якасці выканання яны не саступаюць. Але спачатку ўсё ж такі, напэўна, варта акцэнтаваць увагу якраз на тым парадку стварэння твораў манументальнага мастацтва, які ў нас зараз існуе. Справа ў тым, што ў Рэспубліцы Беларусь ёсць пастанова 1372, пастанова Савета Міністраў. 1372. 1372, пастанова 2008 года, якой трэба карыстацца пры стварэнні твораў манументальнага мастацтва. Таму калі Іван жадае паставіць усё ж такі помнік, дакладней, ну помнік, ну дэкаратыўную скульптуру. Хутчэй за ўсё, ці памятны знак, там можа больш будзе падыходзіць. Так зараз і да дошкі маленькай прыйдзем. Тады варта карыстацца якраз гэтым дакументам. Гэты дакумент вельмі проста знайсці у любой правовой базе. Ён ёсць, зразумела, што яго можна проста загугляць у інтэрнэце і будзе выдадзена спасылка. Акрамя таго, можна проста напісаць стварэнне твораў манументальнага мастацтва ці напісаць гэта на рускай мове. Адпаведна, Google дапаможа знайсці, як паказвае мой уласны прыклад. Калі вось так зрабіў, першае, на што дало спасылку, гэта на сайт Віцебскага аблвыканкама. Таму тут ёсць чым ганарыцца. Віншуем, конечно. Таму што ў нас, ну можа гэта толькі ў мяне Google такі арыентаваны, ён ведае, што падкінуць. А вы на працы заходзілі ў Google? Я на працы заходзіў, ну можна і дома паспрабаваць, ён усё роўна будзе хутчэй за ўсё арыентавацца на мяне. Праверым вось пасля. Нават цікава ўжо стане. Ну, можна праверыць, каб увогуле бачыць, як гэта працэдура дзейнічае, можна папрашу, напэўна, паказаць першы блок фотаздымкаў, таму што на сайце аблвыканкама сапраўды ёсць асобная старонка, дзе ўсё падрабязна распісана, як ствараюцца творы. Вось мы бачым падраздзел культура, укладка сацыяльная сфера, там канкрэтныя спасылкі, і знізу вось была спасылка на стварэнне твораў манументальнага мастацтва. Там мы бачым канкрэтна, як усё ствараецца, распісана сцісла, ёсць спасылка на дакумент, а галоўнае, ёсць яшчэ 4 укладкі знізу. Першую укладку мы бачым, гэта тыпы твораў манументальнага мастацтва. Тут проста прыклад. Таму, хто жадае разабрацца, хай заходзіць на сайт. Другі файл, гэта алгарытм стварэння. Ну, адна справа чытаць заканадаўства, другая справа адкрыць вось гэты алгарытм, выбраць той твор як усё складана. манументальнага мастацтва, які вы жадаеце, дакладней выступаеце з ініцыятывай стварэння, выбіраеце, што трэба, што неабходна рабіць, што патрабуецца згодна з дзеючым заканадаўствам, што не патрабуецца. Таму гэта такая спрошчаная схема, таму што чытаць юрыдычныя дакументы бывае вельмі праблематычна. Вас можа датычыцца артыкул нумар 2, умоўна 6 і 27. Таму, каб гэта ўсё звязаць, трэба прачытаць увесь дакумент. А вось такі просты чалавек, які зможа зразумець, чым адрозніваюцца адно ад другога, ці мне патрэбныя кансультацыі? Вы зможаце проста зразумець, дастаткова залезть на сайт, адкрыць першую укладку і пабачыць, чым адрозніваюцца тыя ці іншыя творы манументальнага мастацтва. Па-першае, у заканадаўстве яны распісаны, і у іх рэальна ёсць адрозненне. Таму што помнік гэта звычайна творы, які ўсталяваны ў гонар якой-небудзь гістарычнай падзеі. Хаця
словом помнік ми звиклися називати амаль усьо. Ці слово скульптура, Любую скульптуру, да, монументальную, на жаль. ну як ёсць. Може, може, так розумію, Спадар Михась нам потім ґрунтовно поділить усе. Нет, там все чудовно расписано, там нема потребы таких комментариев. Это такая огульная практика, и огульный доведник расскажет, что, чем отрезняется монументальная скульптура от декоративной, от стелы и от дошки и так далее. Тому тут питання таких не повстає. Я думаю, вот можно было бы конкретизовать относно инициатив. Ось Іван питався тут, ці могу я. Хоч через все, конечно, это может быть любая инициатива. Ну, але ж ось гэты алгаритм праходжання, оформлення документів, він, конечно, складаний, і він в будь-якому випадку закранає серйозні організації, які беруть на себе певну відказність за те, що цей об'єкт буде знаходитися у агульному асяроддзі, у громадському асяроддзі. Тому вольно так, ну, нешта задумать можна, конечно, реалізовать уже складана. Але не кожны гэты квест здольны будзе Да, прайсці. да. Ну, калі паглядзець заканадаўства, ёсць цэлая працэдура ўзгаднення, ўсё залежыць ад віду твору манументальнага мастацтва. Як мы казалі, помнік, ён звычайна прысвечаны якой-небудзь гістарычнай падзеі ці гістарычным асобам. В першую чаргу гэта асобы з нашай гісторыі, таму тут ідзе даволі складанае ўзгадненне. Усе помнікі, якія ўсталёўваюцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, як і помнікі бюсты, гэта таксама асобны від помнікаў, які ўсталёўваюцца на тэрыторыі абласных цэнтраў, павінны быць узгоднены, калі аблвыканкам накіроўвае ліст у адміністрацыю прэзідэнта, і адтуль ужо ідзе адказ. Магчыма ці немагчыма стварэнне помніка такога нацыянальнага маштабу, сапраўды, таму што помнікі гэта найбольш важныя, найбольш маштабныя творы. Акрамя таго, каб накіроўваць гэты ліст, трэба яшчэ атрымаць дазвол у Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Ну, праз Мінкульт праходзяць амаль усе творы, акрамя манументальна-дэкаратыўных скульптур, Таму што тут у асноўным уже мясцовыя ўлады прымаюць рашэння, таму што больш гэта аздабленне пэўнай тэрыторыі, пэўнай прасторы. У іх свая функцыя. Акрамя таго, абсалютна ўсе творы, якія звязаны з гісторыяй, гэта помнікі, гэта памятныя знакі. У нас абсалютная большасць памятных знакаў, большасць твораў, якія ствараюцца, якія не маюць дачынення да помніка, іх цяжка назваць помнікамі. Але яны маюць дачынення да пэўнай гістарычнай падзеі, гэта памятны знак. Памятны знак можа быць у выглядзе камня, на якім будзе проста напісана, на гэтым месцы адбылася бітва умоўна ў 1944 годзе па вызваленні менавіта гэтага кавалка зямлі, ці гэта можа быць больш складаны твор, як памятны знак калыскай беларускай дзяржаўнасці, які ўсталяваны ў Полацку. Ён глядзіцца манументальна, і ў чымсьці ён больш нават на помнік падобны, але юрыдычна гэта памятны знак. Усё ж такі, таму што такога дакладнага адрознення знайсці, ну, дакладнай мяжы няма. Тут ужо Для гэтага ёсць экспертны савет. Для гэтага ёсць экспертны савет, для гэтага ёсць Міністэрства культуры, якая таксама дае заключэнне. Калі яны пагаджаюцца, што тое, што ўсталёўваецца, гэта памятны знак ці помнік, ну, тут прымаецца рашэнне. Усе гэтыя гістарычныя творы дадаткова ўзгадняюцца з Інстытутам гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук. Таму ў першую чаргу гістарычную частку вырашаюць прафесійныя гісторыкі галоўнай навуковай установы дзяржавы. Вось яны даюць заключэнне. Ці мае гэта дачынення гэты гістарычны персанаж да нашай гісторыі, таму што ў нас ёсць прыклады, калі адмаўлялі. Рэальна адмаўлялі, таму што, ну, народ як з пазіцыі, давайте вось, ну, Іван прапанаваў свой варыянт, у нас ёсць таксама свае варыянты, што давайте паставім там якому-небудзь гістарычнаму персанажу, які з Беларусю ўвогуле не звязаны, ці не звязаны з канкрэтнай тэрыторыяй, таму што мы не можам у Віцебску паставіць помнік таму нават гістарычнаму персанажу з нашай уласнай гісторыі, які не мае прамога дачынення да Віцебска. І вось гэта трэба даказаць. Таму ўсе творы, якія ствараліся, той жа помнік князю Альгерду, помнік Александру Ярославічу з жонкай Александрай і сынам Васілём, гэта ўсё праходзіла і праз Інстытут гісторыі, давалася заключэнне, абгрунтоўвалася, чаму менавіта тут. Часам тыя легенды мясцовыя, якія існавалі, іх прыходзілася адкідваць, таму што гісторыкі з імі не пагаджаліся і даказвалі, што гэта ўсяго толькі нават не легенды, гэта міфы створаныя значна пазней, але ўсё ж такі дадзены гістарычны персанаж, дадзены
юрыдычная асоба мае дачыненне да горада, таму твор манументальнага мастацтва можа быць усталяваны. Ведаеце, мне уже не так хочется Уже усталёваць. перахацелася. А мне цікава, Сергей, як творца, ну вас же напэўна не тычацца гэтыя моманты. Ну вы не ведаеце всю гэтую кухню складаную. Непосредственно тычется, я Я являюсь членом областного совета экспертного, и поэтому я тоже как бы участвую в процедуре заседаний и в процедуре обсуждений различных и памятных знаков, и памятников, и так далее. И поэтому я тоже Непосредственно. Олег, всего. Олег, ваш оказывается проект выконавцей. Да, Мы такая- его выводим за межи совета и обмярковываем его творы уже Усё по-чеснаму. все почти. А было такое, честно, откажите, калі вось ваш проект совет забраковал? Ну, конечно, ну, это А як происходит, потом когда, глядзець например, гэтым людзям Як з імі у сядзець твар? потым. Як размаўляць, як вітаць іх. Дело в том, что когда предлагается несколько вариантов, происходит так называемый конкурс среди авторов. И участники этого конкурса, они представляют, например, свои эскизные решения, привязку. Допустим, все требования выполняют конкурсные, а потом они как бы выводятся из помещения, где происходит обсуждение и голосование за тот или иной проект. И я несколько раз участвовал в таких конкурсах, и, в общем, было так, что пару раз я не проходил. То есть мое эскизное решение, например, в каком-то ключе не соответствовало требованиям. Например, требованиям или видению местной администрации. Или там не настолько выразительно и образно оно было решено. Ведь участвуют профессиональные скульпторы, и, конечно, каждый по-своему видит. И тут получается, что ты на равных с ними. И тут уже, как говорится, решает, многие как бы детали решают. Тот или иной проект будет принят для воплощения. Я хочу сказать, что Сергей Николаевич один из отказнейших скульпторов, за уваги по проектах якога выконваюцца, выпраўляюцца вельмі хутка і дакладна. Таму гэта каб сказаць пра тое, што у нас немало і мінскіх скульптараў, якія прыязджаюць да нас, праводзяць пэўныя праекты, і заўжды ёсць нейкія прэтэнзіі. Это не просто там ужо сур'ёзныя нейкія заўвагі, але ёсць нейкія дэталі, якія хочацца паправіць, эстэтычны бок, тэкставы варыянт, яшчэ нешта. Калі гэта з боку скульптара адбываецца з паразуменнем, то, безумоўна, мы задаволены абодва бакі. І Это аўтар добра, калі аўтар чуе, што Да. яму калі дыялог атрымліваецца. Часам увогуле папраўляецца адразу там, на месцы, Да. прычым могуць працаваць адразу некалькі членаў савета, і ўсё выпраўляецца, таму гэтая заўвага нават не будзе ўнесена ў протакол. Яна будзе ўнесена і будзе пазначана, што ўсё выпраўлена і няма неабходнасці вяртацца да гэтага пытання. Калі гэта не патрабуе вялікага аб'ёму работы. Дарэчы, калі зноў ж такі акцэнтаваць увагу на значэнне савета, толькі на аснове заключэння савета могуць стварацца ўсе творы. Прычым у нас ёсць абласны савет, пра які сёння ўзгадалі, ёсць рэспубліканскі савет. Усе помнікі, вось тыя, якія ўзгадняюцца і праходзяць праз адміністрацыю прэзідэнта, выносяцца выключна на рэспубліканскі савет па манументальнаму У абласных гарадах. У абласных гарадах, помнікі ўсе, помнікі і мемарыяльныя комплексы, найбольш значныя работы. А бюсты, якія ўтвараюцца ў абласных гарадах, таксама выносяцца на рэспубліканскі савет. Усё астатняе гэта ўжо функцыі рэгіянальных саветаў, абласных саветаў. І галоўнае, што гэты твор не можа быць прыняты потым, пастаўлены на баланс без дзяржпрыёмкі. Галоўнае, што яшчэ работы, калі гэта ўсё было парушана, па-першае, той, хто замаўляе гэтыя работы, ён не мае права юрыдычна аплаціць гэтыя работы. А па-другое, у пастанове 1372 прадугледжана працэдура, што рабіць з тымі творамі, якія ўсталяваны з парушэннем гэтых нормаў. Там адзіны варыянт. Дэмантаж. Дэмантаж.
іншых варыянтаў быць не можа. Як кажуць, пасля па выніках прыняць цяжка, таму што гэта будзе парушэнне заканадаўства. Адзінае выключэнне, тут ёсць пэўныя нюансы. У нас часам могуць быць аўтарскія скульптуры, якія створаны даўно. І якія ўжо добра вядомыя, выстаўляліся. Прыжыліся ўжо. Прыжыліся. Напрыклад, якія? Не, я умоўна кажу, што яны маглі выстаўляцца дзесьці на выставах, а потым проста які-небудзь райвыканкам ці ўвогуле ўласнік можа, я хочу такое паставіць у сябе, а гэта ўзровень, які ўжо адлюстраваны дзесьці, і ў прынцыпе у мастацкім свеце гэта ўжо прынята як рэчаіснасць. Таму твор гатовы, калі набываецца гатовы твор, тут крыху іншая працэдура, але гэта трэба пацвердзіць дакументальна, што менавіта так было, а не гэта спосаб абысці дзеючае заканадаўства. На вялікі жаль, вось у 1372 пастанове гэта не так дакладна прапісана. Тут ёсць нюансы. Но кажучы пра ўласнікаў, мы ж разумеем, што на сваёй зямлі, так, побач са сваім домам гэта можна зрабіць на сваёй тэрыторыі, але вось калі выходзіш ужо за плот нейкі, так, ужо гэта падпадае вось Гноміка каля дома ты можаш. Нават за свае грошы. Нават за свае грошы. Сапраўды, І нават сабе. каля Я дома так што заўгодна, але Так, трэба ўлічваць, што каля дома гэта тэрыторыя павінна быць адасобленая ад агульнадаступных грамадскіх месцаў, таму што каля дома, Яна можа выходзіць на цэнтральны праспект. у нас ёсць каля дома. шматпавярховыя дамы ў цэнтры, рэальна, і вось каля дома можна паставіць ледзь не... Не, мы кажам зараз пра Прыватныя, зразумела, што там можна што заўгодна, можна набыць і гномікаў, можна набыць і прафесійныя работы, можна на прафесійных поток мастакоў. бюст Івана там. Дарэчы, у нас ёсць творы, якія стаяць і па сённяшні дзень, і такія аўтарскія, прычым больш таго, у нас зараз інсітнае мастацтва, яно з'яўляецца ўвогуле нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны, але ўсё роўна зразумела, што творы вось гэтых самаробных мастакоў, якія часам імкнуцца штосьці зрабіць, іх у якое-небудзь на цэнтральную плошчу не паставіш. У нас ёсць прыклад помніка Льва Толстога, які непадалёк ад вуліцы Карла Маркса, па сутнасці паміж прыватным сектарам. Уласнік калісьці ў 80-х гадах зрабіў гэты твор насупраць свайго дома. Ён зараз стаіць, у чымсьці гэта такі цікавы прыклад аўтэнтычнага мастацтва, інсітнага мастацтва таго Але ёсць перыяда. жа яшчэ такія, каля ўваходу, напрыклад, нейкіх арганізацый, там дзесьці на Гарбачэўскую там сабака дакладна быў, дзесьці там і зубрык, валёнак, ёсць бетонны. Ёсць спецыфіка, па-першае, дзесьці інсталяцыямі гэта клічуць. Часцей юрыдычна абсалютная большасць трапляе пад манументальна-дэкаратыўную скульптуру, але тут трэба яшчэ вось... Часам гэта падаецца як нейкі знак таго ці іншага прадпрыемства, і як быццам бы гэта іх тэрыторыя, і вось як з тым валёнкам, напэўна. Там Мне свае цікава, нюансы былі. што Сергей Мікалаевич можа як патлумачыць, і як вашае стаўленне як мастака, як скульптара да такіх, як кажам, самаробных, самадзелкіных вось гэтых скульптур каля тэрыторыі уласных. Но ведь речь идет не только о скульптурах, а вообще о каких-то художественных объектах. Вот в частности, сейчас немножко вызывает удивление, вот возле гостиницы «Двина» и универмага появились какие-то объекты к дожинкам. И вот они какую-то странную, не понимаю я, что это за искусство, это инситное искусство или это народное творчество. Но их поставили вдоль дороги, они стоят и уже живут там, и люди ходят и фотографируются на фоне их. Стоит Ника, допустим, это, я так понимаю, скульптура, которую выносят... Я патлумачу, што Хочацца там было. спадзявацца, што гэта часовае. Да, Гэта часова прыходзілася разбірацца, калі высветлілася пра тое, што там адбылося. Гэта правадзіўся прафсаюзамі, правадзіўся конкурс, і гэта часовае тое, што Будзе доўга дэмантавана. не пражыве, Таму што сапраўды гэта паставілі, і гэта не тое, што не заўважылі, гэта заўважылі, і я просто сам стаў сведкам таго, калі у людзей было шмат варыянтаў, што тут адбываецца і як гэта тлумачыць. Я думаю, Гэта ўсё часова, але яшчэ раз нагадваю, што інсітнае мастацтва з'яўляецца для Віцебскай вобласці. У нас не толькі прафесійнае мастацтва, але гэта нематэрыяльная гісторыка-культурная каштоўнасць. Зараз з гэтага года, таму людзі па-свойму праяўляюць сваю творчасць, часам можа так атрымацца. Але гэта
не тое, што гэта не скульптура, якая будзе стаяць вякамі, таму ўсё нармальна, ўсё пройдзе. Ну гэта як у дварах з пакрышак робяць Лебедzi. лебедзі, так. Ну такі ЖКХ-арт, я гэта кліш. Ну да, творчество такая самодельная. Проблема может в другим. На мой погляд, конечно, Витебску не хапает такой серьезной программы на будущее, створения монументальной пропаганды такой, монументальной программы. Потому что мы весь час скажем про то, что Витебск город мастаков, что это вот некая такая адметная перлина у Мекка, суквецці куды там з усяго Беларусі, свету. Так. і тым не менш вось якраз таки по аб'ектах гэта сказаць вельмі цяжка. У нас столькі мастакоў ужо пражыла і ўжо, на жаль, уже сышлі ў нябыт, як быццам бы. Столькі жывых таленавітых майстроў. Напэўна, ёсць неабходнасць і ў дошках, ёсць неабходнасць і ў аб'ектах больш сучасных. Таму што, ну, пры ўсёй павазе, скажам, вот, да скульптуры Сергея Миколаевича, ён быў абмежаваны тым кантэкстам ансамбля архітэктурнага, той стылістыкай і тым часам при стварэнні сваёй скульптуры. Ну, мы живем уже в 21 стагоддзі. Уже фармальныя аб'екты павінны таксама не быць уключены. Напэўна, не толькі вось такая фігуратыўная скульптура, павінны з'яўляцца ўжо і аб'екты Ну, каб потым абстрактныя. нашчадкі маглі сказаць, ага, Да. а вось гэта там 20-е гады 21-го стагоддзя, каб было адметна. Потому что казаць пра Шагала, Малевича і пра ўсё іншае і вот не мець нейкіх аб'ектаў, каля якіх можна сфотаграфавацца, прабачце ўжо за такую банальнасць. Напэўна, гэта таксама не ўпрыгожвае горад. Хацелось бы, каб гэта Дзяніс Ильич, мы павінны чуць і такі. Ну, аб'ектаў вядома. становіцца ўсё больш. Наконт праграмы. Праграма гэта, канешне, добра, але ўсё ж такі любая праграма прадугледжвае Фінансаванне, да, І мы я разумею. добра ведаем, што ў нас часцей за ўсё зараз з'яўляюцца аб'екты, у першую чаргу тыя ж мемарыяльныя дошкі. Як толькі з'яўляецца канкрэтны, хто гатовы замовіць стварэнне гэтага твору, у выніку у нас адразу рэалізуецца. Ну, горад таксама сваю пазіцыю выконвае, зразумела, што кожны год штосьці адкрываецца, але далёка не заўсёды можна замахнуцца на настолькі маштабныя і вялікія творы, як Шекспіра. ну, Нет, як Денис, Альгер. погодитесь, можно стварыць такую программу. Я думаю, что Ну, могут гэта можа знайсцісь не нейкія праграма, гэта спонсоры. можа больш Ну, проект нейкі такі, скажем. назваць. Тым больш, што такі праект прапановаў, напрыклад, Миколай Васильевич Пивовар, ён вось выказваў сваю пазіцыю як краязнаўцы, каго ён Хоча чые помнікі мемарыялізаваць. ён бы жадаў бачыць А у там тое, горадзе што Миколай Віцебску. Васильевич прапануе, там на 50 год можна. Ну, Ну, гэта гэта Миколай Васильевич, таму Так, але я згодны, што гэта трэба рабіць таксама, таму што там шмат Ну, а, цікавага. дарэчы, просто ў якасці прыклада, таксама прыклад гэтага года, і зноў прыклад Сергея Миколаевича, калі з'явіўся прыватны замоўца, сказаў, што я хочу увекавечыць Цаткіна і Шагала на будынку, дзе яны вучыліся. І справа была вырашана даволі хутка. Выдатна, і выдатна, і якасна. Выдатна. У выніку аб'ект быў пазначаны, і цяпер мы можам ісці па вуліцы Леніна і бачыць, што ў гэтым будынку сапраўды вучыліся Гэта Леніна вядомы 24, скульптар, дроб вядомы 15, калі і вядомы мастак. Добра, давайте зараз перарвемся ад сур'ёзных такіх размоваў і крыху, каб і нашыя тэлегледачы крыху расслабіліся і паўсміхаліся, таму што зараз наша рубрыка Саша Крэнмана «Мир Не без добрых зверей». Всем привет, меня зовут Саша Коренман, и это рубрика «Мир не без добрых зверей». Рубрика для того, чтобы вы просто отключили мозг и немного расслабились. И если вы до сих пор не поняли, о чем я, просто посмотрите, как чешет пузо этот хорек. Посмотрев следующее видео, я точно понял, откуда пошла вот эта блатная поговорка «Жадность фраера погубит». А ведь это была не его морковка. Эта морковка была песика из следующего видео. И он очень обижен. Жадность, обида. Хватит о низменных чувствах. Давайте немного о любви. Специально для вас.
И если твой домашний питомец каждое утро будет тебя со словами «Эй, а когда ты меня покажешь по телеку, хозяин?» Стой! Возьми телефон, засними его на камеру, присылай видео с ним в наш инстаграм Беларусь4 Витебск, и мы покажем его в следующей программе. Ну что ж, на сегодня все. И в завершении по традиции вас ждет небольшой музыкальный номер. Пока! Ну вось крыху паўсміхаліся і вяртаемся да нашых помнікаў і адразу тады пытанне помнікі вось жывёлам, звярам свойскім, не свойскім. Што ў нас з гэтым, як сітуацыя ў вобласці? Ну, самае цікавае, што згодна з дзеючым заканадаўствам, у прынцыпе, калі мы кажам слова помнік, я ізноў жа такі акцэнтую, што гэта якім-небудзь гістарычным падзеям, асобам, але ў тым ліку у дэфініцыі прапісана, што нават жывёла. Таму што ў нас могуць быць прыклады, ну, тая ж Швейцарыя, дзе шануюць сен-бернараў, якія дапамагалі, і там можа быць пастаўлены, у нас таксама юрыдычна можа быць пастаўлены помнік, менавіта як помнік жывёле, за якую-небудзь вось выбітную дзейнасць, ці калі сапраўды... Як сімвол. Як сімвол, ці як жывёла, якая выратавала людзей, так бывае, гэта юрыдычна магчыма. Ну, зразумела, ёсць і дэкаратыўныя творы, якія ўсталёўваюцца. Таму скульптарам прыходзіцца працаваць не толькі над асобамі, але і над жывёламі. Ну, дарэчы, калі помнік Фёдору Махнову абмяркоўвалі, калі ставілі, на першапачатковым эскізным праекце прысутнічаў яшчэ і кот. І калі Іван... Дык ён жа нават на адкрыцці, ён быў, я яго бачу. Не, ну там прадугледжваўся ўсё ж такі з металу кот. Ну, не, там ён быў, але потым, калі ўсё разышліся, і кота не стала. І калі скульптар сказаў, што я буду крэсла ляпіць з арыгінальнага, проста зраблю злепкі, а потым зальем гэта ўсё, яму прапанавалі кота таксама злавіць, формы з яго зняць, каб ён быў у поўную велічыню ў адну натуру, як, у прынцыпе, і сам Фёдор Махноў пастаўлены ў свой поўны рост. Ну, канешне, пажартавалі, але кот так і не з'явіўся, правда, ён там другую жывёліную, дакладней птушку дабавіў, але гэта такі дэкаратыўны элемент для аздаблення. Ну і, дарэчы, калі размаўляць увогуле пра творы монументальнага мастацтва і пра працу савета, варта звярнуць увагу, што савет звычайна разглядае творы ў некалькі этапаў. Спачатку гэта можа быць конкурс, калі гаворка вядзецца пра... Пажадана, каб ён быў. Ну, у большасці пажадана, праўда, юрыдычна трэба да кожнага пытання асобна падыходзіць, таму што не заўсёды ёсць час для гэтага, але у гэтым накірунку трэба працаваць, і я спадзяюся, што мы будзем працаваць. Але пасля таго, як праводзіцца конкурс, на конкурс увогуле прадстаўляюцца якраз эскізныя праекты, архітэктурныя рашэнні. Эскізны праект гэта самае простае, з пластыліна, яшчэ без Мадэль, гэта мадэль. у невялічкім памеры. Давайте мы уже, напэўна, можа фотаздымкі пакажам, таму што Ну, давайте глянем першы блок фотаздымкаў. На прыкладзе Сергея Миколаевича працы ўжо ёсць і праект. Ну, мы бачым тое, што конкурс праводзіўся, і вось упершыню гэта скульптурная кампазіцыя «Двое». Бачым два варыянты, дарэчы, гэта былі творы Сергея Миколаевича. Вось тое, што першапачаткова было задумана аўтарам, але тое, што не зусім упісвалася, гэта ўжо ў натуральную велічыню. Падрэзалі спаднічку Усё там. у пластыліне. Вось можна ўбачыць. Гэта пластылін? Гэта... Ну, основа Ніколі б там, не я падумаў, думаю, што так можа лепей скульптар выглядаць. сам распавядзе. А вось мы бачым ужо тое, што атрымалася, гэта ўжо не пластылін, гэта ўжо бронза. І непасрэдна аўтар са сваёй работы на вуліцы Кірова. Гэта другая работа Сергея Миколаевича, гэта «Сям'я» у аграгарадку Кіраўскай, Віцебскім раёне. Таксама ўжо ў матэрыяле выканана і ўпрыгожвае. Ну, дарэчы, таксама бачылі спачатку эскіз, а гэта мемарыяльная дошка Фохта, вось першы праект Александра Миколаевича Гвоздзікава. Гэта ўжо ў натуральную велічыню сам медальён, таму што далей дошка рабілася крыху інакш, але галоўнае
скульптурная праца датычылася медальёна. І вось як гэта ўсё па частках, па этапах рабілася. Ну, я думаю, что Сергей Миколаевич лепей распавядзе, што... Да, распавядзі, чаму так много пластилина там. У Вані зараз просто шок, він не ведаў, Не, што ну столькі уже пластиліна давно можа еще быць. тут тлумачылі, что, конечно, все робіцца з пластилина, але я не ведаю, что гэта выглядае так реалистично. Ну, конечно, вначале, когда задается тема, ты начинаешь ее обдумывать, и, если честно, сначала на бумаге все это появляется. Какие-то наброски, эскизы, зарисовки. Просто ищешь красивое движение, силуэт. Потому что для скульптуры это очень важно, чтобы читался силуэт, чтобы выразительная была форма, чтобы объемы как-то гармонично находились в соотношении друг с другом. После того, как уже увидел будущий какой-то силуэт, ты берешь уже каркас, делаешь из проволоки и начинаешь лепить небольшой эскиз из пластилина. Ну, обычно он может быть и небольшого, сантиметров 10-15. В этом эскизе ты просто ищешь движение, да? Ищешь движение фигур, ищешь движение конечностей и так далее. То есть характер ищешь скульптуры, психологию, может быть, этих героев главных. Ну и когда это все вроде бы уже так ты увидел легенду, увидел историю, что там происходит и так далее, потом начинаешь, например, к совету или к конкурсу лепить модель побольше, рабочую уже модель, в которой уже все детально прорабатываешь. То есть вплоть до того, что аксессуары какие-то, одежда, там, ну, лицо, прическа и так далее, чтобы на совете или на конкурсе уже могли представить, как это будет в реальности, в большом размере. И вот эта вот уже рабочая модель, она, почему называется рабочей? Потому что с нее потом уже скульптор начинает набирать и лепить большую. И в этой рабочей модели как раз-таки делаются все поправки. Ну, например, совет делает замечание, поменять цветы, да, я слепил ландыши, а совет говорит, вы знаете, васильки вот все-таки ближе к Витебску, И тут давайте на месте васильки. вы... Ну, и зробили я нечто просто новенькое. все это меняю. Например, там, или пожелание там немножко поменять одежду, или что-то майку какую-то, или там, ну, выражение сделать, поворот немножко. Ну, то есть в рабочей модели все это поправляется, и потом уже пишется протокол, что с учетом замечаний, например, рабочая модель принимается. Ну, ви, И- ну я так розумію, по словах господара Михася, не дуже сперечаєтеся з експертним советом. Ну, це так, я художник, я так вижу. Ну, Куда тут- вы знаете, скульптор должен доказать. Ну, он должен рассказать и сделать описание. И часто очень на советах, вернее, не на советах, на конкурсах просят, кроме того, что ты слепил, ты еще должен на страничку написать легенду про эту скульптуру. Ну, описать все, что ты хочешь показать. Начиная от ситуации, да, что же происходит там. Ну и заканчивая всеми деталями. Почему ты именно эти детали и так далее вносишь. Или почему рука так, или это Мне стоит. здається, и для нога. мастака гэта самае складанае. Слухайте, я веду, што гэта ўвогуле праблема для тых Конечно. людзей, хто творца. Я веду, што для хореографа гэта вельмі вялікая праблема. Для скульптара таксама. Я думаю, што і для мастака. Гаспадар Міхась у нас не толькі, мы не забываемся на тое, што ён яшчэ і жывапісец. Ну, ситуация в том, что даже вот недавно я к конкурсу готовил работу, и вроде бы все, я слепил модель, там все я увидел, и мне перезванивают и говорят, вы должны еще описание прислать. И я начал писать, получил 4 предложения всего лишь. Ну, потом, когда начинаю обдумывать все, что же я еще хочу. И на целую страницу, на целую страницу получился текст. И я уже в этом тексте все до мельчайших подробностей, где это происходит, в какое время и так далее, почему так или иначе, и заканчивая уже какими-то техническими моментами, например, как это будет скульптура установлена, на какие там крепежные элементы и какой толщины плинт и так далее, какой цвет, например, я как скульптор предполагаю будущего произведения, все это тоже очень важно. И, конечно, на конкурсе все это будут читать и учитывать. И потом сделают свои замечания. Например, я вижу, что скульптура должна быть очень темная и черная, а кто-то видит, что она должна быть светлая. И все-таки образы, например, юная, значит, она должна быть светлая. Вот, и так далее. То есть, ну, идет процесс такой рабочий. Ведаеце, хотелось бы еще, каб прогучала все ж таки роль архитектора. У нас у Савеце есть и архитекторы, и
галоўны архітэктар вобласці, і іх роля зусім немалаважная, таму што на самой справе уключіць скульптурную кампазіцыю ў нейкае асяроддзе, знайсці суадносіны, знайсці нейкі бэкграунд, асяроддзе з розных бакоў. Таму Денис не сказаў, можа, пра гэта, што акрамя ўсяго сярод дакументаў падаецца яшчэ і так званае архітэктурнае рашэнне разам з гэтым скульптурным аб'ектам, як архітэктар бачыць гэта ўсё ў канкрэтным асяроддзі. Ну, дарэчы, наконт архітэктурнае рашэння і іншага. Вось мы глядзелі ў пачатку тыя дакументы, з кім што трэба ўзгадняць. Там жа на гэтай укладцы ў раздзеле культура на сайце Віцебскага аблвыканкама ёсць дакладны пералік усіх дакументаў, якія неабходна падаваць для разгляду Віцебскі абласны савет па манументальным і манументальна-дэкаратыўным мастацтве. І там жа пазначаны тое, што трэба падаваць для таго, каб кожны аб'ект, які ўсталяваны, прайшоў працэдуру дзяржаўнай прыёмкі. Ну а наконт конкурсу, што прагучала, у мяне проста адразу асацыяцыя з'явілася, што спачатку ўсё ж такі скульптар робіць твор, а потым не ведае, як апісаць, але гэта ўжо, напэўна, удзел мастацтвазнаўцаў, якія потым змогуць цэлыя кнігі зарабіць пра тое, што бачыў скульптар, як гэта ўсё павінна рэалізоўвацца. Ну тое ж самае, як і з літаратурнымі творамі. Пісьменнік казаў адно, потым крытыкі ўжо ці даследчыкі самыя розныя інтэрпрэтацыі гэтага пададуць. Добра, калі яны супадаюць. Ну, часам яны нават больш, чым аўтар могуць сказаць. І гэта не блага, гэта павінна таксама быць. Ну, а наконт архітэктурнае рашэнне вельмі важнае, хаця б нават па велічыні твора, таму што часам, калі скульптура невялічкая, яна можа згубіцца ў асяроддзі, ці наадварот яна можа перацягнуць на сябе ўсё. І гэта вось якраз ужо роля архітэктараў. Тое ж самае, больш архітэктурнага і дызайнерскага, магчыма, рашэння патрабуюць мемарыяльныя дошкі, таму што вельмі часта тыя ж шрыфтавыя рашэнні і размяшчэнне тэксту мае не менш важную ролю, чым Месца на будынку таксама. Месца на будынку, чым увогуле вось нават не сама дошка, а сама скульптурная частка, калі гэта медальён ці яшчэ што-небудзь маецца. І тут галоўнае, каб эфектыўна працаваў якраз і савет, і тыя, хто удзельнічае ў савеце, таму што любыя заўвагі, яны часцей за ўсё, ну, да любой заўвагі трэба прыслушвацца. Зразумела, што часам яны могуць быць кожны па-свойму, таму што ў савеце збіраюцца мастакі, пачынаецца зноў я мастак, я так віжу. І галоўнае, каб вось адстаяць сваю пазіцыю, так што таму у скульптара ёсць магчымасць адстаиваць заўсёды сваю пазіцыю, настаиваць на тым, каб менавіта яго пазіцыя была рэалізавана. Але пры гэтым галоўнае, каб усё ж такі гэта быў не маналог, а дыялог, і каб мы заўсёды чулі адзін аднаго. І вось за кошт гэтага кансэнсусу ўсё ж такі заўсёды можна знайсці выйсце, і гэта ўсё працуе значна лепей на той канчатковы вынік, які атрымоўваецца. А гэта галоўнае. Мы ўсе працуем на фінал, на той вынік, на тую дошку, на той помнік, якім у выніку будзе ганарыцца сам скульптар. Таму ўсё, што робіцца, гэта такі ўзровень, першую чаргу, добразычлівых кансультацый, якія не павінны ўспрымацца як нейкая канфрантацыя. Гэта менавіта робіцца для таго, каб палепшыць работу. Таму аўтарства мы ні ў якім разе не ўмешваемся ў нейкае аўтарскае права. Яно цалкам застаецца за скульптарам. Але тым не менш гэта аб'ект аказваецца ў асяроддзі грамадскім. Мы маем права нейкія карэктывы ўносіць. З гэтага ў мяне ўзнікае пытанне, вось тое ўсё, пра што мы зараз распавядаем, яно гэта больш каму будзе карысна? Ну, нашы тэлегледачы ўвогуле гэта больш назіральнікі, гэта гледачы гэтых скульптур, гэта вось простыя людзі, якія не ствараюць і, як я, не маюць намер усталяваць нешта, ну, жарт, канешне, але так і ёсць. Але гэта горад мастакоў, і вось каму вось зараз мы гэта ўсё? Ну, я спадзяюся, што гэта будзе карысна ўсім, таму што вы кажаце, што
простаму чалавеку па колькасці зваротаў, а усталюйце гэта, у нас і просты чалавек таксама праяўляе вельмі часта вялікую У актыўнасць. нас неабыякавыя гараджане. Пытанне сапраўды. толькі, што гэтыя творы народ вельмі часта не ўяўляе, колькі гэта ўсё каштуе у выніку і колькі працы патрабуецца, таму што больш таго павінна выконвацца заканадаўства пра дзяржаўныя закупкі, а гэта таксама патрабуе час, гэта патрабуе пэўных дадатковых выдаткаў, і тут даволі складаная сістэма. Таму гэта карысна для ўсіх, галоўнае прыслухвацца, і галоўнае нездарма мы нават на сайце размясцілі гэтую інфармацыю, каб спрасціць, і у тым ліку для простага чалавека, у тым ліку для супрацоўнікаў мясцовых органаў улады, выканаўчых і распарадчых органаў улады, таму што гэта прасцей, і у нас не могуць быць на месцах быць універсалы. Яны не могуць усё прачытаць, усё заканадаўства адразу. Таму вось гэта спрошчаны варыянт, ён часам значна эканоміць час і дае магчымасць працаваць больш эфектыўна. Ну і, дарэчы, наконт уздзеяння савета і наконт таго, як савет можа ўплываць на стварэнне новых твораў, я просто, напэўна, папрашу паказаць яшчэ адзін блок фотаздымкаў, таму што гэты блок прысвечаны вядомай віцебскай скульптуры. Вось мы бачым мадэль у майстэрні Александра Миколаевича Гвоздзікава. Гэта ўжо ў іншай майстэрні, але ўсё роўна тая ж самая мадэль. Вось мы бачым і Іван Казак і Александр Гвоздзікаў на рэспубліканскі савет прывезлі гэтую мадэль і нясуць. Так што скульптары не толькі лепяць, але і пераносяць яшчэ свае творы. Вось ужо адзін з апошніх варыянтаў, калі гэта разглядалася, праўда, таксама пераробленая мадэль. Ну а гэта звычайны прыклад паседжання савета, калі ідзе абмеркаванне. Абмеркаванне часта ідзе актыўна. Ну, яшчэ адна праца Сергея Миколаевича у Верхнедзвінску на дажынках адкрыўся сімвал замка. Ну, Гэта новае таксама. Ну, гэта не Глядзіце, зусім можна новае, рабіць але не нармальна. самае У прошлом Апошняе, году. не самае апошняе. Ужо 2 гады прайшло. Ну вось абмеркаванне сененскіх скульптур, калі конкурс праводзіўся, даволі актыўнае абмеркаванне, шмат чаго было прадстаўлена, і кампазіцыя двое у чымсьці таксама адтуль пачыналася, ідэя нараджалася там. Таму калі нават параўнаць вось тое, што мы бачылі, параўнаць мадэль, прадстаўленую ў Віцебску, і помнік Александра Ярославіча з жонкай Александра і сынам Васілём, і тое, што было ў рэальнасці, тое, што дайшло да рэспубліканскага савета, ну, там было шмат пытанняў і па знешняй выглядзе князя, таму што нездарма потым рэканструктары шмат коп'яў зламалі наконт таго, што чаму князь без галаўнога ўбора, гэта ўсё, ну, гэта ж самае было і з Альгердам. І тут свае нюансы ёсць, таму што і адзін і другі, ў прынцыпе, дэманстраваліся больш не як князь-воін, а як спрабавалі паказаць яго як чалавека, асабліва вось на гэтай манументальнай скульптуры, таму прыходзілася адыходзіць ад такіх гістарычных дакладнасцяў на карысць мастацкага вобразу. Паміж мастацкім вобразам і гістарычнай рэканструкцыяй, конечно ж, ёсць нейкае расстояние, эта адлегласць, і яна ўсё роўна будзе. Скульптар не павінен аказацца на ролі гісторыка і выконваць літаральна там кожны гузік. Хоць з іншага боку гістарычная дакладнасць менавіта адсюль і з'яўляецца. Так, я думаю, таму і шмат пытанняў. Адна справа, калі мы звяртаемся да казачнага персонажа, я зараз пра Хатабыча кажу, так, Сергея. Гэта ўсё ж такі казачны персонаж, а гэта гістарычныя персоны. І тут, таму і выклікаюць часам абурэнне ў жыхароў, што трэба больш грунтоўна падыходзіць не толькі да мастацкага вобраза, але і дэталі, дробязі, таксама яны вельмі важны. А ў нас жа паўсюль гісторыкі, як і мастакі. Гэта радуе, гэта цудоўна. Таму атрымоўваецца, мастакі імкнуцца, яны арыентуюцца ўсё ж такі на тое, каб дакладна перадаць. І атрымоўваецца тое, што калі рабілі помнік дэсантнікам, умоўна, памятны знак і дэкаратыўную скульптурную кампазіцыю, тут ужо юрыдычныя нюансы. Вось дэсантніка спачатку мадэлі Івана Казака была прадстаўлена адна, потым ён дапрацоўваў, таму што ў савет адразу быў уведзены спецыяльна запрошаны спачатку Миколай Васильевич Півавар, які, акрамя таго, што краязнаўца, ён яшчэ і дэсантнік, таму 2 жніўня асцярожна трэба яго абыходзіць. Але потым
Іван Владимирович працював у Мінську, йому вже у амуніції вивозили десантника, і він бачив, ось, як він повинен виглядати, і це все робилося. Тому часом, коли чуєш критику, ну тут уже треба все ж таки, щоб ця критика гучала з боку досвідчених особ. Я тут не буду казати, хто де має рацію відносно історичності, але треба, щоб це все ж таки не обагульнено, так усе не так. Ось. Обов'язково є свій мистецький образ, але і скульптори так само особливо зараз орієнтуються вже на історичність. Тому, коли спочатку у моделі там був представлений Олександр Невський перейду славутого фільму про льодове побоїще, вже у дальнейшем він був допрацьований, у тим ліку у Республіканському Совєті працював директор Інституту історії В'ячеслав Вікторович Данілович. На той момент він був директором ще. Ну і зрозуміло, що зауваги з боку основної наукової організації вони так само улічвалися при гэта. У нас засталася літаральна хвіліна. Як часто адбываецца пасяджэнне вось гэтага абласнога савета? Я хочу зразумець, ну, Каб уклініцца? маштаб. Не. Ну, вось зразумець, уклініцца. колькі ініцыятыў існуе. По необходимости. Літарально працюємо у будь-який момент, як тільки з'являється потреба. Ну, часто з'являється, я ось до гэтага вяду. Ці хацелася б часцей? Ну, з'являється часто, особливо вона часто з'являється все ж таки у літній, весновий літній період, коли... Після зими, коли... Основна установка помника ідзе все ж таки частей за все літом і в осінню, ось так. Ну, ці до 9 мая, наприклад, до Дня Перемоги. До неких подій. Так само ствараюцца ці ідзе рэканструкцыя ўжо існуючых помнікаў, таму што гаворка не толькі пра стварэнне новага, вельмі часта разглядаюцца пытанні рэканструкцыі, гэта ўсё вось па меры Гэта мы казалі неабходнасці. ўжо неяк асобна, што шмат якія патрабуюць ремонту ў рэканструкцыі. Я так разумею, што ўсё, па часе ўсё. Дзякуй, што прыйшлі, растлумачылі. Сергей, вам жадаем поспехаў творчых. Спасибо. Асабіста цябе просто скажу, я заўжды чакаю вашых новых прац, таму што яны жывыя, яны, як вы сказалі, яны маюць характар. Гэта не проста нейкая постаць, гэта жывыя скульптуры. Дзякуй. Ну і да сустрэчы і Будзем працягваць і нашы курсы па гісторыі Віцебска, спадзяемся, што нічога не будзе перашкаджаць. Напрыканцы наш музычны нумар. узорны вакальны калектыў «Рознакаляровая планета». Нясумнага вечара і пабачымся. Всяго добрага. Вставала ясно, солнышко вставала, и землю светом ярким заливала. Плутала меж колосьями, сушила травы росные, и на макушках сосен отдыхала. Плутала меж колосьями, сушила травы росные, и на макушках сосен отдыхала. Ясно